Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Уночык. Сёння мы пагаворым пра Аўгустоўскі канал. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шановныя слухачы. Раскажыце, калі ласка, пра ідэю стварэння і рэалізацыі. Аўгустоўскі канал гэта можа быць адно з найбольш славутых гідралагічных збудаванняў на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Аўгустоўскі канал ён славуты тым, што злучае басейны Віслы і Нёмана. Ідэя стварэння яго ўзнікла яшчэ ў 60-70-е гады 18 стагоддзя. Гэтыя гады адметныя ў гісторыі нашай краіны тым, што у Рэчы Паспалітай да ўлады прыйшоў Станіслаў Аўгуст Панятоўскі, дарэчы, ураджэнец Беларусі. Ён быў чалавекам такога прагрэсіўнага светапогляду, і ён імкнуўся зрабіць рэформы ў розных сферах жыцця краіны з тым, каб захаваць Рэч Паспалітую, захаваць яе як палітычнае ўтварэнне і захаваць увогуле той лад, які быў у Рэчы Паспалітай, рэфармаваўшы яго на прадмет большай эфектыўнасці. Вось у межах гэтых рэформаў і ўзнікла гэта ідэя. Каб не залежыць ад Прусіі, таму што Прусія была краінай даволі такой агрэсіўнай, варожай да Рэчы Паспалітай, было прынята рашэнне стварыць такі абыходны маршрут, водны маршрут, па якім бы дастаўляліся тавары з Польшчы праз Беларусь, Літву і аж да Латвіі. Была такая ідэя працягнуць аж да Венспілса, да Балтыйскага мора, і каб адразу былі парты Расіі, там Швецыі і выйсці у адкрыты акіян. Вось такая была ідэя. Рэалізацыя была трошкі іншая. З рэалізацыі давялося пачакаць аж да 1824 году. Роўна 200 год таму расійскі імператар, а ўжо Беларусь была далучана да расійскай імперіі. Вось расійскі імператар Александр I, ён пагадзіўся з гэтым праектам, а праект таксама стварыў наш суайчыннік, уладальнік Шчучына, Францішак Ксаверый Друцкі-Любецкі. Ён падпісвае гэты праект, мае на ўвазе расійскі імператар, і пачынаецца будаўніцтва, якое займае 15 гадоў. Чаму Аўгустоўскі канал – гэта унікальны аб'ект свайго часу? Добрае інжынернае вырашэнне. Што такое канал? Канал – гэта ж не рака, гэта ж не прыродны нейкі вадаём. Канал – гэта водная артэрыя, якая злучае некалькі рэкаў, якая сілкуецца вадой з іх, якая створана на такім розным ландшафце. Адзін узровень вышэй, іншы ніжэй. Это ж усё немагчыма так пракапаць дакладна. Таму ствараецца сістэма дамбаў, шлюзаў, каб можна было павышаць, паніжаць вось гэты ўзровень вады. Плюс патрэбна, каб была праточная вада. Значыць, патрэбна, каб яна пастаянна цыркулявала, арганізаваць цыркуляцыю гэтай вады. І плюс, канешне, важны момант стварыць такія умовы, каб была вялікая транспартная праходнасць. Значыць, гэтыя баржы вялікія павінны былі цягнуць коні. Агульная працягласць 102 кіламетры. Можна уявіць. Значыць, гэтыя станцыі такія, дзе коні цягнуць. Не было ж параходаў тады. Трэба было стварыць парты, фактычна партовыя такія, камеры, у якія судна заходзіла, і дзе яно апускалася, падымалася, дзе яно грузілася, і шлюзы, праз якія яно выходзіла ўжо далей у канал, і гэтак далей. І гэта ўсё было зроблена вельмі дасканала, таму, канешне, адзін з найлепшых у свеце. Больш падрабязней пра аўтара праекту. Вельмі цікавы чалавек, Францішак Ксаверый Друцкі-Любецкі, прадстаўнік князёў Друцкіх-Любецкіх з самага свайго юнацтва, а ён нарадзіўся у 1778 годзе, а ён пайшоў на расійскую службу, на расійскую вайсковую службу, што было даволі нетыповым, так, мякка кажучы, для беларускай шляхты. Але ён пайшоў, ён служыў у расійскім войску, быў кантужаны нават у баях з французамі, пайшоў у адстаўку, і ён быў чалавекам, які ў 1811 годзе прапаноўваў разам з Агінскім праект адраджэння Вялікага княства Літоўскага пад уладай расійскай імперіі.
Вот ён хацеў, каб Вялікае Княства Літоўскае мела аўтаномію. Вот ён быў прыхільнікам гэтай аўтаноміі, хоць неяк захаваць самабытнасць Вялікае Княства Літоўскае. А ён таксама падказаў Аляксандру I, як захаваць аўтаномнасць ад, зноў жа, ад той жа Прусіі, таму што Прусія ввяла і мытныя пошліны і адносна расійскай імперіі. Перад апошні год свайго царавання Аляксандр I падпісвае гэты праект. Друцкі Любецкі ён становіцца высокім пецярбургскім чыноўнікам. Ён жыў і памёр нават у Пецярбургу ў 1846 годзе. Ён займаў такія высокія пасады ў сталіцы расійскай імперіі. З аднаго боку ён служыў расійскай імперіі, а з іншага боку ён клапаціўся пра інтарэсы менавіта Беларусі, былога Вялікае Княства Літоўскае. Аўгустоўскі канал, як гэты водны шлях выкарыстоўваўся? Ён выкарыстоўваўся, дарэчы, у якасці канала менавіта транспартнай артэрыі вельмі кароткі перыяд. Рэч у тым, што калі ён быў пабудаваны, а гэта здарылася ў 1839 годзе, тады ўжо ўзнікалі параходы. Увогуле першы параход гэта 1807 год. Там ужо на момант будаўніцтва ўжо былі параходы, яны проста не былі распаўсюджаны. Былі параходы, але самае галоўнае тое, што Прусія яна зняла гэтыя мыты і зняла таксама абмежаванні ў адносінах з расійскай імперіяй і з іншымі краінамі. То бок, гандляваць, цягаць вось гэтыя баржы станавілася не так выгадна. З'явіліся чыгункі. Вось чыгуначны транспарт, ён быў, тады цэлай рэвалюцыі. Гэта ўжо другая палова 19 стагоддзя. Таму, вось першыя там 10 гадоў свайго існавання, конечно, быў інтэнсіўна, там 200 баржаў за год маглі цягаць, а пасля ўсё менш і менш. І ўрэшце рэч дайшло да таго, што ён ужо больш ператварыўся ў якасці такога экскурсійнага маршруту. Першая экскурсія была 1909 годзе створана. І ў час Першай светнай вайны быў пашкоджаны і на некаторы час увогуле заняпаў. Аўгустоў сам на тэрыторыі Польшчы, там было раней адбудавана, на тэрыторыі Беларусі 20 кіложметраў, гэта было пазней адбудавана. Раскажыце, калі ласка, пра аднаўленне канала і месца прыцягнення. Ужо пасляваенны такі перыяд у час БССР ён быў вельмі моцна пашкоджаны, пачалося паступова аддаўленне, а ўжо ў незалежнай Беларусі ён быў цалкам адноўлены і нават запусцілі такі экскурсійны параход Нёман, які вось вазіў турыстаў. Фактычна да гэтага часу ён дзейнічае. І на сённяшні момант мы можам сказаць, што, канешне, вельмі важна, што ёсць вялікая экасістэма. Для экалагічнага турызму гэта можа быць найлепшы аб'ект. У рэгіёне, дзе размешчаны Аўгустоўскі канал, сыходзяцца межы 3 дзяржаў – Беларусі, Польшчы і Літвы. Гэта зямля была месцам сустрэч, што паўплывала на традыцыі, мову, звычаі і мясцовую самасвядомасць. Штогод у Беларусі праводзіцца фестываль «Аўгустоўскі канал» у культуры 3 народаў. Я думаю, заўсёды можна знайсці тое, што нас аб'ядноўвае. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!